Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Цудоўна, што далучыліся до нашай кампаніі. Мы з вами як птушачкі, спяшаемся сустрэць новы дзень, каб не прапусціць усё самае цікавае. Прабач, Кася, аднак не ўсе птушкі прачынаюцца на досвідку. Некаторыя птахі вядуць начны лад жыцця. І раніцай уладкоўваюцца спаць. Правильно, Потап, ёсць такія птушкі. Яны ўначы палююць, а днём адпачываюць. Калі вы пра соў і філінаў, то я іх не бяру у лік. Чаму, Кася? Як чаму, Потап? Яны палююць на мышак, а філін нават на зайцоў. Філін зрэдку такое практыкуе. Совы ж цікавіцца ў асноўным мышамі і рознай дробяззю. Але філін, філін, нездарма яго завуць пугачом. Што расказваць, Кася? Давай лепш пакажам нашым тэлегледачам невялікае відэа пра начных драпежных птушак. Мяркую, вы не самі іх здымалі? Безумоўна, Потап не самі. Няма дурных, каб трапіць у кіпцюры драпежнікаў. Ні за што на свеце. Нашы сябры-арнітолагі збіралі матэрыял пра соў і пугача. А мы з Касяй толькі расказ падрыхтавалі. Каротенькі ролик атрымаўся. Давайте хутчэй глядзець. Ку-ку, хто там у дупле? Не зязюлі, вядома, а страх і жах начнога лесу – сава. Дакладней, сыч. Ну, сыч, няважна. Ён таксама з сям'і савіных. Толькі зірніце на яго вялікія вочы. Паглядвае, ці дастаткова цёмна, каб адправіцца на паляванне. Ці не будзе дажджу? А вось і філін. Ён жа пугач, самы буйны прадстаўнік сям'і совападобных. Важыць каля 3 кілаграмаў, а крылы распроствае амаль на 2 метры. Уяўляеце? Бачыце, як круціць галавой? І шыю сабе не скруціць. Бамбіза! Ну-ну, Кася, навошта ты так пра яго? Зблізку філін нават сімпатычны. Пухкі такі, з вялікімі вачамі. Драпежнікі не выклікаюць у мяне сімпатыю. Хаця гэтыя вушкі над вачамі сапраўды даволі мілыя. Насамрэч, на галаве філіна не вушы, а выцягнутыя пёры, якія дапамагаюць птушцы падчас дзённага адпачынку злівацца з наваколлем. Маскіроўка. Накшталт таго. Са слыхам гэтыя доўгія пёры не маюць нічога агульнага. Такія ёсць і на галавах у некаторых соў. Таму іх так і назвалі вушастыя совы. Правільна, а сапраўдныя вушы савы схаваны пад пёрамі па баках галавы. Таму совы і круцяць галавой, каб больш дакладна вызначыць месца, адкуль даносіцца гук. А слых у соў выдатны, мае даражэнькія. У цемры яны імгненна і дакладна вызначаюць, дзе шамаціць мышка пад паўметровым пластом снегу. Так, совы прафесійныя драпежнікі. Днём яны таксама нядрэнна бачаць, аднак большасць палюе пасля таго, як зойдзе сонца, ці перад світаннем. Паколькі вочы ў савы спераду, а не па баках, як у іншых птушак, а вушы нерухомыя, яна вымушана раз-пораз паварочваць галаву, каб усё трымаць пад кантролем. Пер'е соў таксама незвычайнае. Крылы птушак пакрыты своеасаблівымі махрамі, якія глушаць гук. Таму яны лятаюць нячутна. Што ж, няхай ляціць сабе сава па сваіх савіных справах, а мы вяртаемся ў студыю. Цікавы і пазнавальны ролік, сябры. Амаль міні-фільм. Дзякуй. Рада, што табе спадабаўся, Потап. Спадзяюся, нашым тэлегледачам таксама. А зараз давайце адпачываць і глядзець мультфільм. Вось такія прыгоды мышаняці і яго новага сябра, матылька. З кім яны толькі не сустрэліся на сваім шляху. Цікавай была сустрэча з мурашкамі. О, мурашкі вельмі арганізаваныя істоты. Паднялі мышаня і пацягнулі. Ой, Лесік, няўжо мурашкі і ў рэальным жыцці такія дужыя, якімі іх паказалі ў мульціку? Мурашка мацней за слана. Праўда, праўда. Няўжо? Не верыш нам? Тады давайце знаёміцца з гэтым асілкам бліжэй.
Мурашкі лічацца аднымі з наймацнейшых істот на зямлі. Каб пераканацца ў гэтым, дастаткова падысці да мурашніка і паназіраць, як яго жыхары спрытна цягнуць галінкі даўжынёй у 4-5 разоў большыя, чым самі мурашкі. Але тыя галінкі не цяжкія, Лесік. Тлумачу. Калі чалавек захацеў бы прадэманстраваць такую ж сілу, якую паказвае мурашка, яму неабходна было б падняць бервяно вагой каля тонны з паловай. Ого! 1,5 тонны! Гэта занадта, Кася. Такую вагу над галавой нават спартсмены не падымаюць. Наш беларускі цяжкаатлет Леонид Тараненко, уладальнік 20 сусветных рэкордаў, падняў 266 кілаграмаў. І гэта быў сусветны рэкорд на працягу 33 гадоў. Самы цяжкі пад'ём на спаборніцтвах. Але 266 кілаграмаў не 1,5 тонны. Мурашка мацнейшая за чалавека, Кася. Выходзіць, што так. Толькі некалькі цяжкаатлетаў здолелі падняць у штуршку вагу утрая большую за ўласную. Аднак і гэта далёка не 1,5 тонны, вядома. Добра. Ну, а слон? Ён же не саступіць у моцы мурашцы. Расчарую цябе, Кася. Слон – адзін з прызнаных асілкаў. Людзі здаўна выкарыстоўваюць іх для пераносу цяжараў. Але слон можа несці паклажу вагой не больш за трэць сваёй уласнай вагі. Усяго трэцюю частку сваёй вагі. Вось табе і слон. А чалавек можа несці на сабе іншага чалавека прыкладна столькі, колькі важыць сам. Выходзіць, чалавек мацнейшы за слона? Правільна, Кася. А мурашка мацнейшая і за чалавека, і за слона. Яна наогул можа пераносіць паклажу, якая перавышае ўласную вагу ў 50 разоў, але поцягам. Прычым не толькі па гарызантальнай паверхні, але і па стромкай, амаль вертыкальнай. Мурашка караскаецца ўгору, як прафесійны альпініст. Так, у яе 6 дужых лапак з моцнымі кіпцікамі, што забяспечвае надзейнае шчапленне з паверхняй. Гэта таксама важна, бо каб цягнуць цяжкую паклажу, неабходна надзейная апора. У мурашкі ўсё прадугледжана. Ой, дзякуй, Лесік, што пазнаёміў нас з імі бліжэй. Рада, што вам было цікава. А зараз прапаную адпачыць і паглядзець мультфільм. Што ж, вяртаемся ў рэальнасць. Сёння 24 сакавіка. І што? Што, Лесік? Сёння нейкае свята? Так, міжнародны дзень барацьбы з дэпрэсіяй. О, дэпрэсія, я лічу, праблема дарослых. Мы амаль заўсёды ў цудоўным настроі, таму дэпрэсія баіцца да нас набліжацца. Між іншым, Кася, даследчыкі сцвярджаюць, што да дэпрэсіі схільны нават хатнія гадаванцы. Так, калі гаспадары на некаторы час вымушаны пакінуць іх, бо ляцяць, напрыклад, адпачываць. Сабакі і каты у адсутнасць гаспадароў вельмі сумуюць і паддаюцца дэпрэсіі. Што ж, тады мы павінны расказаць пра дзейсныя сродкі барацьбы з гэтай моднай хваробай і даць парады, як не паддацца дэпрэсіі. Лепшы сродак барацьбы з дрэнным настроем – сонечнае святло і гульні на свежым паветры. А яшчэ трэба высыпацца і добра харчавацца. Так, займацца фізкультурай і не прапускаць ранішнюю зарадку. Падымаюць настрой таксама сустрэчы з сябрамі і вясёлай размовы. Столькі энергіі пасля. А ў мяне энергія б'е праз край, калі я даведваюся пра нешта новае і цікавае. Між іншым, пазнавальныя фільмы і вясёлыя мульцікі таксама спрыяюць добраму настрою. Безумоўна, вакол столькі ўсяго радаснага і цікавага, таму не трэба псаваць сабе жыццё дрэнным настроем, негатывам і дэпрэсіяй. Вядома, сябры, а замацаваць наш добры настрой я прапаную мультфільмам. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Цудоўнага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вясёлага і шчаслівага! Мы сустрэнемся з вамі зранку у нашым добраранку! А
под конец для вас сюрприз. Яшчэ адзін мультфільм.